Язэп Лёсік, пісьменнік, акадэмік, расстраляны ў 40-м. Антон Луцкевіч, пісьменнік, грамадска-палітычны дзяяч, ініцыятар абвяшчэння незалежнасці БНР, закатаваны ў турме ў 42-м. За туманом ранішнім нічога не видно, акурат над раніцай скончилася битва. Дай силу у змаганні, дай жа нам, дай моц у трыванні. Прымі наш зоў, нашы малітвы, як жаўняроў з крывавай бітвы. Мы говорим на нашей мове, мы пишем и читаем на ее книги, мы сним на ее сны, и мы не забыли. Радость моя, святый Твоим храме, счастье и мир нам даровал. Життя за людей Ты отдал, книгу життя. Яму немагчыма поверыць, што ён зараз памрэ у часе, калі ўсе засталіся жывыя. Вось, здаецца, да яго ідуць па сходах. Ён хуценька накрыўся з галавою і затаіў дух, а можа, яму гэта толькі падалося. Ідуць, ідуць, ідуць. Перед образом спасе Твоим с непокрытой стою головой, и молюся я сердцем, душой, перед Твоим мукам великим, святым. Вось молитвою гэтай побоч на убийцев Твоих врагов. Много так выливается слов, злости дикой и темной, як ночь. Я пытаю болезненно себе. И зачем же мой Бог им прощал? И глумиться себе допущал, уступивши свой меч у борозьбе. Адсюль кричу я серцем і душою наступного далеким жыхарам. Хай сённяшняе наше земное жыццё-быццё не здастся цудом вам. Далеко там, у прышласці счастливой, шукать для нас не уздумайте окрас. Не оздобляйте лирикой гулливой, легендами не коронуйте нас. Магчыма, што для славы яснай, для шчасця ўсіх радзіўся ён, і ліра, змоўкшая дачасна, грымучы безупынны звон магла ў вяках узняць. Поэта, магчыма, на ступенях света чакала слаўная ступень. Небо, не обмани меня с тобою на ты. Были калибру одной, кавагатиновый колеру, полно стаканами, пустыми вокзалами. С тобою на ты были, так не обмани меня. Важно, што ёсць гэты супраціў. Важна, што ёсць абаронцы мемарыяла Курапаты. Да, яны пакуль што слабыя. Мы ўсе слабыя, але ж важна, што мы ёсць. Дзякую вам, дарагія, што вы тут. Дзякую, што вы шаноўваеце памяць гэтых людзей, нявінна забітых. Дзякую.